Покайтеся, бо наблизилося владарство небесное. Бо это той, про кого казал пророк Исаия. Голос того, кто кличе в пустыне. Подрыхтуйте дорогу Пану, раўняйте стежки Ему. Сам же Ян мел оденье з верблюжей волны и скураны пояс на бедрах своих. А еже ему была саранча и дикий мед. Тады Иерусалим и вся Юдея, и все в околице Иордана выходили до Его, и примали хрост от Его у раце Иордан, вызнаючи свои грехи. Убачивши многих фарисеев и садукеев, які приходили до Его хреститься, и Он сказал им: «Племя змеиное, кто научил вас утекать от надыходячего гневу? Принесите ж годный плен покаяния, и не думайте казать себе: наш отец Авраам, бо кажу вам, что Бог может с каменёў гэтых узнять детей Аврааму. Ужо й сякера прикладзена до коренняў дрэваў, бо кожнае дрэва, што не дае добрага плоду, будзе сечана і кінута ў агонь. Я хрышчу вас у вадзе для пакаяння, але той, хто ідзе за мною, мацнейшы за мяне, і я не варты несці сандалі ягоныя. Ён будзе хрысціць вас Духом Святым і агнём. Лопата ягоная у руце Яго, і Ён ачысціць гумно сваё, і збярэ пшаніцу сваю свіран, а мякіну спаліць агнём непагасным». Гэта слова Пана. Дорогие браты и сестры, сёння першае чытанне, якое некалькі хвілін таму назад мы з вами пачулі, расказвае нам пра месіянскія часы, часы Божага абяцання, калі надыдзе ў свеце поўная гармонія, калі не будзе ніякага зла. Хто з нас, людзей, не марыць пра такі час, пра такое жыццё для сябе, для сваіх блізкіх, дзе не было б ніякага зла, не было б ніякіх праблем, усе былі б шчаслівыя, усе адзін аднаго разумелі б з паўслова. І прарок Ісая гаворыць пра тое, што такія часы надыдуць тады, калі зямля напоўніцца пазнаннем Пана, пазнаннем Бога. Пазнанне Бога з'яўляецца умоваю для таго, што людзі і ўвесь свет пераменіцца. Можам сказаць, зыходзячы з гэтай логікі, чаму свет такі няправільны? Чаму ў свеце толькі зла і канфліктаў? Из-за того, что люди не наполненные познанием правды, не наполненные познанием Бога, не наполненные мудростью. Іншими словами кажучи, люди просто не ведаюць, як жить. И не ведаючи, як трэба жить, а живеш з жыцця свайго не выпрыгнеш и не уцячэш, и не скажешь: вызваліце мяне з гэтай ролі, трэба ўжо неяк жыць, калі ты жывеш. Тады людзі, не ведаючы, як трэба, яны пачынаюць прыдумваць сабе. І кожны сабе прыдумвае, гуляецца ў жыццё і думае, што ён найлепей разбіраецца. А нават калі так і не думае, ну то трэба ж неяк. Трэба за кімсьці ці за чымсьці ісці. Трэба неяк сабе прыдумаць, як пражыць той сённяшні дзень, які мне дадзены. Святое Пісанне
гаворыць нам пра тое, што каб чалавек быў напоўнены вось гэтым пазнаннем праўды, пазнаннем Бога, каб чалавек ведаў, як жыць, ён у сваім жыцці павінен зрабіць такія 3 найважнейшыя крокі. І на заканчэнне рэкалекцый сёння хачу запрасіць вас прыгледзецца да гэтых 3 крокаў, на якім з іх я знаходжуся, а можа яшчэ не пачаў па-сапраўднаму ісці ў сваім жыцці. І можа гэты адвент, які мы цяпер перажываем, гэты час падрыхтоўкі да святаў Божага нараджэння, калі трэба нешта перамяніць у сваім жыцці, неяк аднавіцца духоўна. Можа гэта будзе запрашэнне для вас, дарагія браты і сёстры, для таго, каб пачаць нешта мяняць, канкрэтна мяняць у сваім жыцці. Каб як найхутчэй канкрэтна ў маім жыцці, у маім доме, у маёй сям'і, у маім акружэнні наступілі тыя часы, пра якія гаварыў яшчэ ў старажытнасці прарок Ісая, што ўсе людзі будуць шчаслівыя, бо зямля напоўніцца пазнаннем Пана. І вось той першы крок на шляху навяртання, на шляху перамены нашага жыцця, гэта момант, калі чалавек пачынае глядзець на жыццё адкрытымі вачамі. Што значыць быць чалавекам адкрытым? Калі хочаце ведаць, што значыць быць адкрытым, паглядзіце на першую лавачку тут у касцёле. Хто тут сядзіць? Першая, другая лавачка. Тут насупраць мяне, хто тут сядзіць? Дзеці вашыя, праўда? Езус аднойчы, калі апосталы задавалі яму пытанне, як гэта нам правільна, як гэта, каб мы так шчаслівыя былі, каб мы ўсё ведалі, разбіраліся, якімі трэба нам быць. І думалі, што Езус скажа, трэба быць вельмі разумнымі, вялікімі мудрацамі. А Езус узяў, паклікаў дзіцятка, паставіў і кажа, пакуль не станеце такімі, як гэтае дзіця, не ўвойдзеце ў Божае валадарства. Дзеці, яны маюць адкрытыя вочы, яны маюць адкрытае сэрца. Крыху сакрэт гэтай дзіцячай веры і дзіцячых адносінаў у поглядзе на жыцця растлумачвае нам само слова «навяртанне». Ведаеце такое слово, часта яго паўтараем у касцёле. Навярнуцца, па-руску «обращение», обратиться ў сваёй веры, навярнуцца ў сваёй веры. Ключавое паняцце. Адчуваем, што оно значыць, што трэба нешта перамяніць у сваім жыцці, нешта перамяніць у сваёй веры. І калі мы звернемся да арыгінальнага біблейскага тэксту, то гэтае слово «навяртанне» на старагрэчаскай мове, на якой напісаны Новы Запавет, яно гучыць як «метаноя». І даслоўна гэтае слово «метаноя» азначае «выйсці па-за межы», выйсці па-за нейкія абмежаванні, якія мы сабе ўстанавілі, выйдзі па-за граніцы, якія ты сабе прыдумаў, выйдзі з таго кокана, у якім ты сядзіш. Бо дарослы чалавек, ён сам сабе прыдумвае. Тое, што я на пачатку гаварыў, мы сабе столькі напрыдумваем усяго, і мы, дарослыя людзі, так сябе абмяжоўваем, столькі сценак сабе ўсякіх панастаўляем, што калі сустракаемся з рэальным жыццём, то на яго глядзім ужо праз прызму гэтых сваіх дарослых, нібыта дарослых установак. А дзеці ад нас адрозніваюцца тым, што ў іх няма гэтых установак. Тое, што мы называем такімі прымхамі, предубеждениями. Калі мы, дарослыя, спяшаемся, яшчэ нават не пазнаўшы нейкую сітуацыю, ўжо адразу вешаем ярлык на яе, адразу ацэньваем яе, адразу кажам, што не хачу з гэтым сустракацца, не хачу гэта пазнаваць, не хачу гэтым разбірацца, і мы самі сябе абмяжоўваем, мы самі сябе аддзяляем ад рэальнасці і лётаем дзесьці ў сваіх уласных аблоках. А рэальнасць, яна ж ад нас не залежыць, яна не мяняецца, яна ёсць такая, якая яна ёсць. І мы, людзі, сутыкаючыся з ёю і не жадаючы яе зразумець, у гэтым канфлікце самі сябе мучаем. І пекла — это не тое, што Бог
стварыў для чалавека. А нашае пекла мы пачынаем ствараць самі для сябе і ўжо тут, у гэтым свеце. Не для гэтага Бог нас стварыў, каб мы сябе мучылі, каб мы закрыліся ў нейкіх сваіх уяўленнях. А Езус кажа: навярніся, стань на шлях навяртання, выйдзі з тых межаў, развалі тыя рамкі, якія ты сабе наўстанаўліваў, і глядзі адкрытымі вачамі, так як дзіцятка глядзіць на свет. Паспрабуй убачыць усё такім, які яно ёсць. Не спяшайся ацэньваць, не спяшайся ўцякаць, не спяшайся баяцца гэтага жыцця. Можа, там няма чаго на самой справе баяцца. Можа, не трэба ўцякаць. Можа, ўсё не так дрэнна, як вельмі часта нам, дарослым, пабітым жыццём здаецца. І вось на шляху вось гэтага навяртання першы крок, да якога заклікае нас Святое Пісанне, гэта уменне абудзіцца, праснуцца, быць чалавекам, які не заснуў у сваім жыцці. Ведаеце, што ёсць вельмі многа такіх людзей, якія усыпленыя. Яны усыпляюць самі сябе тысячамі розных снатворных, або нейкіх успакаительных нейкіх сродкаў сабе прыдумваюць. Я ўжо не буду тут у прысутнасці дзяцей пералічваць усе сродкі, альбо магчымыя сродкі, якімі часта сучасны чалавек сябе усыпляе. І ёсць такія людзі, нават далёка хадзіць не трэба. Думаю, кожны з вас сустракаўся з такімі людзьмі, калі з чалавекам гаворыш і разумееш, што ты размаўляеш са сценкай. Ён замарожаны, ён спіць. Унутрана, духоўна спіць гэты чалавек. У яго вочы, паглядзіш, яны пустыя. У іх няма ўнутры ніякага агню. Это чалавек пастаўлены на паўзу. Это чалавек, які не жыве на самой справе рэальным жыццём. Ён нешта робіць, куды-то ходзіць, нібыта знешне бачыш, што ён функцыяніруе, але гэтае функцыянаванне, яно некае несапраўднае, непоўнае. І вось рэкалекцыі якраз гэта той момант і адвент, той момант, калі Касцёл заклікае нас: паглядзі, ці зрабіў ты ў жыцці той найважнейшы крок. Ці ты чалавек, які прачнуўся? Ці ты можаш узяць самога сябе растармашыць? Перастань сябе усыпляць, перастань сябе абманваць, перастань уцякаць ад жыцця, а пачні жыць гэтым жыццём. Гэтая паўната жыцця, часта мы яе заўважаем тады, калі сустракаемся з людзьмі, якія, здавалася б, намнога менш маюць шансаў на шчасце, чым мы. А яны такія жывыя. Калісьці была такая сітуацыя, што я аднойчы зімой, як ведаеце, з калядным візітам, ксяндзы наведваюць парафіянаў, благаслаўляюць дамы. І от я бы паехаў на такую далёкую вёску, хатка такая стаіць, заходжу, гляжу, бабулька ляжачая у гэтай хатцы. Такая шчаслівая, устаць з ложка ўжо не магла, яна такая напалову паралізаваная, але вельмі цешылася, што ксёндз да яе зайшоў. Мы памаліліся з ёю, пачалі размаўляць, і я гляжу, яна такая шчаслівая, так свеціцца радасцю гэтая жанчынка. Яна такая пагоджаная са сваім жыццём, са сваімі праблемамі. Яна не бунтуецца, яна абсалютна спакойная. І потом гляжу, некая такая цень смутку прабегла па яе міміцы, па твары. Кажа: ксёндз, ведаеце, я тут не адна ў гэтай хаце. А хто ж тут яшчэ ёсць? А чаму вы не паклікалі? А, кажа, там за дзвярыма у суседнім пакоі моя дачушка. Яна баіцца выйсці. От ёй так цяжка ў жыцці, я яе паклікала, каб вы з ёю пагаварылі. І я ўжо пастукаў у дзверы суседняга пакойчыка, заходжу, сядзіць маладая жанчына. І гэта сядзіў такі камок чарнаты. І мяне гэта так уразіла, от гэта маладая, здаровая жанчына, і такая нешчасная, такая цёмная, і такая дэпрэсіўная. А тут старенькая, паралізаваная, ляжачая, а пры гэтым такая светлая, такая шчаслівая, такая спакойная.
Это настолько был великий контраст поміж фізичным станом человека и духовным станом, что можно быть физично вельми здоровым, а духовно быть трупом, а можно быть физично вельми обмежаваным, а духовно быть таким молодым и таким здоровым. Тыя людзі, якія сустракаліся у апошнія гады жыцця з святым Янам Паўлам II, папам, ведаеце, думаю, такога чалавека, не так даўно ён памёр. І многіх людзей захапляла тое, што яны бачылі перад сабою такога старэнькага, ўжо нямоглага чалавека, і калі пачыналі з ім размаўляць і заглядалі яму ў вочы, то ўсіх уражвала аж так да дрыжыкаў тое, насколькі не пасуе той унутраны свет да знешняга выгляду чалавека, да знешняга стану, што ён уже быў такі старэйшы, фізічна слабенькі быў, а ўнутры адчувалася такая маладосць, такая яснасць розуму, такая энергія і такое жаданне жыць. Вось гэта той першы крок, дарагія браты і сёстры, на шляху навяртання, каб мы былі людзьмі жывымі, каб мы хацелі жыць, каб мы хацелі так, як дзеці, з энтузіязмам глядзець на кожны дзень. Чаму людзі часам бываюць такія патухшыя? Чаму людзі часам пробуюць сябе усыпіць, уцякчы дзесьці ў віртуальную рэальнасць, толькі каб не сустракацца з гэтым рэальным жыццём? Таму што яны думаюць, што рэальнасць дрэнная. Яны думаюць, што рэальнасць злая. Яны пробавалі неяк змагацца, неяк пробаваць жыць у гэтай рэальнасці, але ў іх не атрымалася. І таму яны становяцца такімі смутнымі. І таму ім цяжка, бо яны не ведаюць, як выплаціць крэдыт, бо яны не ведаюць, як выцягнуць свайго блізкага чалавека, які мае залежнасць або ад алкаголя, або ад камп'ютара. Яны не ведаюць, што рабіць у нейкай сітуацыі, бо не могуць сабе працы знайсці. Яны не ведаюць, як пагадзіцца з нейкім блізкім чалавекам, з якім уже даўно не размаўляюць. Іхняе жыццё напаўняецца смуткам з-за таго, што яны не ведаюць, як справіцца з гэтымі праблемамі. А ўсё з-за таго, што хтосьці калісьці убіў ім у голову неправільную установку. Ведаеце якую? Што ты павінен справіцца сам. Што ты павінна справіцца сама. І чалавек бачыць, што гэтая установка, яна не працуе, што гэта неправда. Ну, але ж яму гэта ўбілі ў голову, і ён не ведае як. Гэта той сіндром першароднага граху. Гэта тая хвароба, якая пазбавіла нас раю. І тое, што мы цяпер перажываем розныя цяжкасці, это наступствы вось гэтай хваробы. Это сатана прыйшоў да Адама і Евы, добра, думаю, многія з вас памятаюць, чым ён іх выцягнуў, якой прыманкай выцягнуў іх з раю, што ім запрапанаваў злы дух Адаму і Еву. Паабяцаў ім што? Кім яны будуць? Багамі. Будзеце як богі. Навошта вам Бог? Вы самі можаце быць багамі. Вы самі можаце спраўляцца. Ну і паглядзеў Адам на Еву, кажа, чуеш, багіняй будзеш. О, думае яна, канешне, а ты Богом моим будзеш. Идем, Бог и богиня, попробуем сами пожить. Попробуем сами. Нам Бог не патрэбны. Сам справлюся, сама справлюся. Вот гэта наша бяда, вот это наша праблема людская. І той чалавек, які здыягназаваў гэтую праблему, і той чалавек, які хоча вызваліцца з гэтай праблемы, то ён не баіцца быць як дзіцё, мець адкрытыя вочы на кожны новы дзень, які дае яму Бог. Бо такі чалавек, робячы гэты першы крок, ведае, што я не Бог, я не хачу быць Богом. А кім я хачу быць? Я хачу быць чалавекам. Я хачу быць сапраўдным чалавекам. Я хачу быць добрым чалавекам. Я хачу быць такім, якім Бог мяне задумаў. І я прыйду к Яму, і Ён мне раскажа, якім Ён мяне задумаў. І Ён мне раскажа, навошта Ён даў мне гэты сённяшні дзень. І як пражыць гэты сённяшні дзень. І такі чалавек, робячы першы крок, абудзіўшыся, адкрыўшыся на рэальнасць, на новы дзень, які дае Бог, і на ўсё, што ёсць, такі чалавек не будзе баяцца.
Чаму не будзе баяцца? Таму што ён разумее, што ён гэты дзень будзе перажываць, апіраючыся не толькі на свае сілы. Бо я мала што магу, я мала што ведаю, я мала што разумею. Але разам са мною, бо я яго запрасіў, будзе перажываць гэты дзень і весці мяне праз гэты дзень той, хто ўсё ведае, той, хто ўсё можа, той, хто стварыў гэты свет і гэты дзень, і той, хто ведае, з чаго створаны гэты свет, і той, хто ведае, што будзе са мною заўтра, і той, хто ведае, як правесці мяне праз сённяшні дзень да шчаслівага заўтрашняга дня. І гэта той першы крок, дарагія браты і сёстры, калі мы робім яго вось так, і калі мы перажываем яго вось так, тады мы становімся здольнымі зрабіць другі крок на шляху навяртання, на шляху перамены альбо нармалізацыі, трэба было б сказаць, нашага жыцця. Другі крок – это тое, калі мы пачынаем глядзець на сваё жыццё і на ўсё, што перажываем у сваім жыцці, як на гісторыю збаўлення, як на гісторыю выратавання, як на гісторыю перамогі, як на гісторыю жыцця чалавека, які ідзе ў рай, ідзе ў неба. Многія людзі глядзяць на гісторыю свайго жыцця, на пройдзены шлях, як на гісторыю пракляццяў, як на гісторыю памылак, як на гісторыю чагосьці, што лепей не ўспамінаць. І таму многія людзі мучаюцца, таму што ёсць пэўныя справы ў іх жыцці, якія яны не разумеюць, якіх яны саромеюцца. Яны знаеце, што робяць з гэтым сваім мінулым? Яны закрываюць яго проста на 15 замкоў і пробуюць неяк жыць. А там ужо за тымі замкамі пачынаецца працэс загнівання, і ўжо ідзе запашок. І сорамна гэтаму чалавеку, і не ведае, што з гэтым рабіць, і ўцякае, і баіцца. І гэта людзі, якія баяцца. Людзі, якія ў сваім жыцці неспакойныя. І ёсць такія людзі, якія кажуць, я прыйшоў да Бога, я прыйшоў да веры, але ў глыбіні душы ўвесь час адчуваю нейкі неспакой і не ведаю ад чаго. Сколькі нам, святарам, прыходзіцца размаўляць з такімі людзьмі, якія кажуць, у мяне ў жыцці ўсё нармальна, але адначасова ведаю, што ўсё ненармальна, што дзесьці ў глыбіні сядзіць нешта нездаровае. Таму што ёсць штосьці, што мы, людзі, яшчэ не ўпісалі ў сваю гісторыю збаўлення. Ёсць штосьці, ад чаго ўцяклі, і не хочам залечыць тую ранку, а яна патрабуе лячэння, бо інакш пойдзе заражэнне, які знішчыць увесь твой арганізм. І таму на гэтым другім кроку, дарагія браты і сёстры, і да гэтага хачу заклікаць вас у часе адвенту, паглядзіце на свой пройдзены шлях жыццёвы. Ці ўсё, што вы перажылі, ці вы можаце ўсё гэта уплесці у свае адносіны з Богам. Сказаць, што я не баюся таго, што са мной было. Бо нават калі ў маім жыцці была нейкая памылка, быў нейкі грэх, была нейкая рана, было нешта неправільнае, было нешта зламанае, то я знаю, што ў мяне ёсць мой Бог, які ўсё гэта, калі не залячыў, то залечыць. Усё тое, што было мёртвае, Ён мае моц уваскрасіць. Усё тое, што было зломанае, Ён склеіць. Што Бог можа ўпісаць. Так як грэх Адама і Евы, здавалася б, найбольшае пракляцце людзей. Мы згубілі шчасце, мы згубілі рай. І здавалася, хто ж можа гэта направіць? А праз гэты грэх Бог, ратуючы ўсіх нас, стаўшы чалавекам, аб'явіўся нам, паказаў Бог сваё чалавечае аблічча. Мы пазналі Бога як Езуса. Мы пазналі Бога як таго, які нічога не шкадуе, уласнае жыццё аддае за нас. Пра гэта напамінае нам кожны крыж. Бог кажа, што няма такога пракляцця, якое Ён не мог бы ператварыць у благаславенства. І таму кажа, не бойся. Уваскрослы Езус, прыходзячы да апосталаў, за кожным разам паўтараў і паўтараў ім словы «Не бойся, не бойся». І калі мы глядзім на сваё жыццё як на гісторыю збаўлення, мы перастаім баяцца.
Мы не боимся того, что з намі было. Мы разумеем усё тое, што з намі адбылося. Мы ведаем, як зрабіць так, каб нават наша слабасць і нашыя памылкі дапамаглі нам прыйсці да Бога. Часам глядзім на жыццё некаторых людзей. Можа, ні адзін з вас прысутных тут мог бы сказаць, што калі б не нейкая праблема ў маім жыцці, то я, можа, і ў касцёл не прыйшоў бы. То я, можа, і да споведзі не пайшоў бы. Часам Бог умее нават праз памылку, праз слабасць, праз падзенне, праз пракляцце зрабіць так, што гэта стане дарогай, якая прывядзе чалавека да паяднання з Богам. Аж да таго, што некаторыя людзі з такім трохі страхам кажуць, што не ведаю, што зрабіць, хіба бяда трэба, каб нейкая сталася, каб вунь таго чалавека страпянула і напомніла яму пра тое, што трэба вярнуцца да Бога. Пракляцце не абавязкова павінна быць, каб прыйшло благаслаўленне. Бог не хоча, каб мы пакутавалі, але Бог хоча, каб тое, што мы натварылі ў сваім жыцці, каб мы яго не баяліся, бо Ён умее ўсё гэта зрабіць дарогай, з якой будзе вымашчаны наш шлях да неба. І гэта вось той другі крок. І ёсць той трэці, абавязковы крок, які трэба нам зрабіць, калі мы хочам на 100% пачаць жыць свабодным, поўным жыццём. Гэта той трэці крок – пераарыентацыя. Каб у цэнтры ўсяго, што мы перажываем, паставіць Бога, умець слухаць Яго. І таму на пачатку рэкалекцыі тыя, хто з вас удзельнічаў у нашых першых спатканнях, вельмі моцна я акцэнціраваў, запрашаў вас да таго, каб успомніць, з якога слова пачынаюцца Божыя запаведзі. З якога слова пачынаецца найважнейшая Божая запаведь. От тады экзамен многія парафіяне прысутныя тут у касцёле не здалі. Калі я іх запытаўся, якое слово найважнейшае у Божых запаведзях. Ведаеце, якое сказалі мне? Як вы думаеце? Ну, конечно, любоў уже паўкасцёла адказвае. А першае слово ў Божых запаведзях, ведаеце, якое? Тыя, хто быў, ведае, да? Слухай. Божыя запаведзі, калі адкрыем Біблію, пачынаюцца са словаў «Шымма Ізраэль». Слухай, Ізраэль. Уменне слухаць – это першае і найважнейшае, з чаго ўсё пачынаецца. Любоў пачынаецца не з любові. Любоў пачынаецца з умення слухаць і чуць тое, што кажуць. Шчаслівы той чалавек, які ўмее слухаць. Шчаслівая жонка, калі яна мае мужа, які прыслухоўваецца да таго, што яна перажывае. Шчаслівы муж, калі мае жонку, якая слухае, муж, які слухае, дзеці, якія слухаюць, бацькі, якія слухаюць. Сапраўдны чалавек шчаслівы у адносінах з Богам той, хто Богу немнога гаворыць, але вельмі многа слухае, сустракаючыся з Богам на малітве. Шчаслівы той чалавек, які не загружае сябе рознымі шумамі, але слухае самога сябе. Твая душа, твае перажыванні, калі іх паслухаеш, вельмі многа табе раскажуць пра цябе самога, пра тое, што на самой справе з табою адбываецца. І тады, калі слухаеш сваё жыццё, тое, што адбываецца ў тваім жыцці, прыслухоўваешся да ўсяго, пачынаеш разумець. Але сярод усяго, што мы чуем і слухаем, найважнейшае – это умець слухаць Бога, як Ён з намі гаворыць кожны дзень. Хтосьці з вялікіх святых сказаў такую вельмі мудрую думку, што Бог не перастае размаўляць з чалавекам. І калі мы спім, і калі мы ходзім, і калі мы працуем, Бог не перастае нам нешта расказваць. Ён гаворыць з намі. Трэба толькі ўмець пачуць усё тое, што Ён нам кажа, праз натхненні, праз думкі, якія нам мудрыя падкідвае, праз людзей, якіх ставіць на дарозе нашага жыцця. Бог дае нам столькі знакаў,
Бог столькі гаворыць, Ён высылае нам столькі смс-ак і столькі смайлікаў. Трэба толькі ўмець гэтыя ўсе знакі распазнаць, зразумець, пачуць. На заканчэнне рэкалекцый хачу пажадаць вам, дарагія браты і сёстры, быць чалавекам, які умее слухаць. Быць чалавекам, які ў сваім жыцці не баіцца навяртацца, разбураць усе тыя устаноўкі, якія накідвае нам гэты свет. Быць як тое дзіця, шырока адкрытымі вачамі, глядзець на свет смела, ідучы наперад, бо ведаючы, што ты не абавязаны сам цянуць цяжар свайго жыцця. Бо з табою ёсць твой Бог, які зробіць усё тое, што немагчымае, бо гэта яго спецыялізацыя. Бо Ён той, хто робіць немагчымае. Это Ён той, хто ўсё ведае, а ты не абавязаны ўсяго ведаць. Ты не абавязаны магчы ўсё, і ты не абавязаны даваць адказы на ўсе пытанні. Это Ён той, хто адкажа на ўсе пытанні. Каб мы былі людзьмі, якія ў сваім жыцці зрабілі 3 найважнейшыя крокі. Што мы людзі, якія не баімся праснуцца. Што мы людзі, якія не баімся таго ўсяго, што з намі адбываецца, і мы глядзім на сваё жыццё, як на гісторыю выратавання, гісторыю збаўлення, гісторыю вызвалення. І што мы кожны дзень, раніцай прачнуўшыся, дзякуючы Богу за дар гэтага дня, просім: Божа, стань у цэнтры кожнай падзеі, усяго, што мяне чакае ў гэты дзень. І калі ты будзеш у цэнтры, тады ўсё будзе зразумела, бо ты будзеш як той маяк, і куды б хвалі жыцця мяне не кідалі, я буду ведаць, у якім кірунку мне трэба ісці. Такога кірунку, такога маяка, такога умення слухаць Бога перад усім жадаю сабе і вам у гэтым адвенце і на ўсё жыццё да шчаслівай вечнасці. Амен.